Вітаю, гэта навіны на Белсаце і каротка пра галоўнае станам на раніцу 13 траўня. Адключэння гарачай вады ў Менску не будзе, прынамсі, найбліжэйшым часам. Пра перанос непрыемнай працэдуры паведамляе Менскэнерга. Пастанову тлумачаць узнаўленнем ацяпляльнага сезону на сталічных аб'ектах сацыяльнай сферы з прычыны нязвыкла халоднага для траўня надвор'я. Калі менавіта пачнуцца запланаваныя адключэнні гарачай вады ў кватэрах, у Менскэнерга абяцаюць паведаміць пазней. Палітзняволеная памерла праз паўгода пасля выхаду з турмы. 39гадовая Ганна Кандраценка пайшла з жыцця сёлета 5 лютага, але вядома пра гэта сталася толькі цяпер. Як паведамляе наша Ніва, у жанчыны дыягнаставалі рак шыйкі маткі яшчэ падчас адбыцця тэрміну зняволення ў гомельскай калоніі. Аднак датэрмінова яе не вызвалілі. Ганна Кандраценка правяла за кратамі больш за 2 гады і выйшла на волю 20 чэрвеня летась. Яе асудзілі за каментары ў інтэрнэце на адрас прадстаўнікоў улады і Лукашэнкі. Чырвоны касцёл у Менску адчыняць пасля рэканструкцыі не раней за 2027 год. Пра гэта паведамляе выданне «Католік Лайф». Пералік работаў у святыні указаны ў дакументацыі тэндару на выбар генеральнага падрадчыка. Праект прадугледжвае рамонт даху, усталяванне шклянога казырка, вонкавых інжынерных сетак, аконных праёмаў, супрацьпажарных перагародак, перакрыцця падлог ды іншыя работы. Таксама ў касцёлу створаць безбар'ернае асяроддзе. Будаўнікі плануюць правесці рэканструкцыю цягам 20 месяцаў. Яе старт запланавалі на чэрвень 2025 года. Са сталічнага бюджэту вылучаць каля 10 мільёнаў рублёў. Чырвоны касцёл зачынілі для вернікаў у верасні 2022 года пасля пажару ў сакрыстыі плошчай 20 квадратных метраў. Меркавана, гэта быў падпал. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп дапусціў магчымасць свайго прыезду ў Стамбул, дзе ў гэты чацвер могуць адбыцца перамовы пра заключэнне міру паміж Расіяй і Украінай. Я не ведаю, дзе я буду ў чацвер, у мяне столькі сустрэчаў, але я сапраўды думаў пра тое, каб туды паляцець. Магчыма, гэта і адбудзецца, калі я палічу, што нешта можа атрымацца, але нам трэба гэта скончыць. Пры гэтым ЗША не плануюць новых санкцыяў супраць Расіі да пачатку перамоваў у Стамбуле, паведамляе выданне «Блумберг». Зрэшты, калі Пуцін адмовіцца ад сустрэчы або Расія не пагодзіцца на неадкладнае і безумоўнае спыненне агню ў чацвер, лідары краінаў ЕЗ будуць ціснуць на Трампа з патрабаваннем выканаць ягоную пагрозу і ўвесці санкцыі. Раней пасля перамоваў з лідарамі еўрапейскіх краінаў афіцыйны Кіеў абвесціў, што гатовы спыніць агонь мінімум на 30 дзён, пачынаючы з 12 траўня. Уладзімір Пуцін у адказ запрапанаваў аднавіць у Стамбуле перамовы Расіі і Украіны без папярэдніх умоваў, пачынаючы з 15 траўня. Уладзімір Зеленскі ў сваю чаргу заявіў, што гатовы сустрэцца з Пуцінам у Стамбуле. Пры гэтым, паводле інфармацыі выдання «Аксіос», Зеленскі прыедзе ў Турцыю, нават калі расійскія ўлады адмовяцца перад гэтым спыніць агонь. У Польшчы затрымалі беларуса, які трымаў у хаце вялікую партыю выбухоўкі. Небяспечныя рэчывы працаўнікі контртэрарыстычнага аддзелу польскай паліцыі выявілі ў мястэчку Велішаў пад Варшаваю. Спецаперацыя распачалася ад 10 раніцы ў адной з кватэраў жылога комплексу «Роял». Там і знайшлі выбухоўку. На месцы працавалі піратэхнікі, следча-аператыўная група і крыміналісты. Жыхароў дому эвакуявалі для бяспекі. Пасля аперацыі ім дазволілі вярнуцца. Выбухоўку канфіскавалі, следчыя правялі яшчэ адзін ператрус у іншай кватэры на тэрыторыі Велішава. Цяпер праваахоўныя органы удакладняюць абставіны здарэння і матывы дзеянняў затрыманага. У федэральным судзе Мангеттану, дзе ідзе працэс над рэперам Шонам Коумзам, завяршыўся першы этап – адбор калегіі прысяжных. Пасля чаго абвінавачанне і абарона выступілі з уступным словам. Падтрымаць рэпера, вядомага пад мянушкаю Пі Дыдзі, які з восені мінулага года ўтрымліваецца ў бруклінскай турме, прыйшлі ягоныя маці і дзеці. Суд заслухаў паказанні 2 сведкаў, а прысяжным паказалі відэа нападу Коумза на былую дзяўчыну рэпера Касэндру Вентуру, якая ёсць ключавою сведкай у справе. Шона Коумза абвінавачваюць у змове з мэтай рэкіду, гандлі людзьмі з мэтай сэксуальнай эксплуатацыі і ўцягванні ў прастытуцыю. Яму пагражае пажыццёвае зняволенне. Сам Пі Дыдзі ўсе абвінавачанні абвяргае. Захочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў» о 19 гадзіне. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.